Бяспека працы пачынаецца з адказнасці кіраўнікоў і парадку на прадпрыемствах. Аб гэтым ішла гаворка на чарговым пасяджэнні віцебскага аблвыканкама, дзе разглядалі пытанні ўмацавання працоўнай дысцыпліны, стан умоў і аховы працы на прадпрыемствах і ход рэалізацыі дырэктывы нумар 1 аб мерах па ўмацаванні грамадскай бяспекі і дысцыпліны. Пытанняў у старшыні аблвыканкама Мікалая Шарснёва ўзнікла шмат. Ад мэтазгоднасці існавання камісій па ахове працы да навядзення парадку на прадпрыемствах. Віктор Праліч працягне тэму. Сенінскі раён следчы камітэт праводзіць праверку адразу па двух здарэннях на сельскагаспадарчых прадпрыемствах. У адным выпадку вадзіцель трактара залез на працуючы бункер, у выніку чаго атрымаў траўмы, ён шпіталізаваны. У той жа дзень на іншым прадпрыемстве рабочы ў выніку падзення кошыка пад'ёмніка трактара, у якім ён знаходзіўся, атрымаў цяжкія траўмы, ад якіх пазней памёр у бальніцы. З пачатку году ў вобласці на вытворчасці загінулі 19 чалавек, з іх 10 працавалі ў АПК. Нягледзячы на профілактычную работу, колькасць загінуўшых і траўміраваных на прадпрыемствах расце, і амаль 60% выпадкаў чалавечы фактар. Старшыня аблвыканкама Мікалай Шарснёў не хавае заклапочанасці і лічыць, што створаныя ў раёнах камісіі па ахове працы працуюць неэфектыўна. Так я вот хочу присутствовать всех разобраться, так что эта комиссия должна делать? Вот создали, мы много говорим, много пишем, на три листа решения написали, пустоты, в том числе и про комиссию. Чем занимается комиссия? Николай Николаевич, основная миссия комиссии – это выявить недочеты и постараться, чтобы это все было устранено. Если просто так заседать, пообщались, разошлись, но это результата не даст. Приехали, создали, что в результате? Ничего. Я вас всю жизнь учу практически подойти к стороне. То есть создали комиссию, она должна работать реально. Не надо мне на бумаге. Бяспеку працы на паперы не забяспечыш. Адзін з варыянтаў – матэрыяльнае заахвочванне работнікаў, якія адказна сочаць за аховай працы і выконваюць правілы бяспекі на вытворчасці. У камітэта па сельскай гаспадарцы і харчаванні свая прапанова – у кожным раёне замасаваць асобнага чалавека, які б займаўся арганізацыя аховы працы на сельгаспрадпрыемствах. Я считаю, что надо, чтобы у нас в каждом райисполкоме управления сельского хозяйства был освобожденный человек по охране труда и техники безопасности, который будет следить за этими вопросами, подсказывать, проверять и проводить полезную работу, которая даст определенный результат. Аднак уся адказнасць за бяспеку работнікаў на прадпрыемствах ляжыць на кіраўніках, канстатуе Мікалай Шарснёў. А бяспека пачынаецца з элементарнага парадку. Аб якой ахове працы можа ісці размова, калі на мех двары такое творыцца з тэхнікай? На жаль, гэта не адзінкавы выпадак не толькі ў Сенінскім раёне. Адкуль гэтыя кадры? Абласны цэнтр і яго прадпрыемствы таксама патрабуюць генеральнай уборкі. Нужна і деньги какие-то сформировать на следующий год. На следующий год навести порядок. Бардак этот убрать, кирпич, металл, все разгрести. Нужны здания. Оставляйте, отдавайте частнику, пусть создают рабочие места. Что под снос, то под снос. Навести в городе порядок. Такие требования, конечно, переносятся и на районные центры. Мікалай Шарснёў запатрабаваў работу па навядзенні парадку зрабіць сістэмнай. Аднымі суботнікамі тут не справіцца. Віктор Праліч, Александр Петравецкі. Навіны Віцябск.